Унук до дзеда прийшов по секретній якраз. Скажи мені, дядюда, ну як гэта у нас? Усюди і завжди жанчын столькі шмат, але дзед маўчаў, нібы ў чымсьці вінават. Раптам высунуў дзед свой язык небывалы, даўжэйшы, чым шлейф у каметы ўдалай. Язык паляцеў, быццам нуткі ўдаў, і бровы свае ён уміг аблізаў. Не ведаю, не ведаю, вярну яго ў рот, падмігну, як заўжды. Не ведаю, не ведаю. Унуку, што здзівіўся ад гэтай хады, і шчыра адказаў на дурное пытанне. Не ведаю. Вось і ўсё разважанне. Не ведаю. Вунь таямніца ляжыць проста тут, дзе слова каротка ірве ўвесь маршрут. Не ведаю, не ведаю, вярну яго ў рот, падмігну, як заўжды. Не ведаю, не ведаю. Унуку, што здзівіўся ад гэтай хаты. І ўнук стаяў, як у сне без дыхання. Дзед ужо ведаў цану маўчання, толькі зірнуў на яго з-пад брывы. Часам адказ — гэта самы просты з людзей. Не ведаю.